Театр «Этюд» представляет. Театр «Этюд» представляет. Театр «Этюд» Театр «Этюд» представляет. Зараз перад вамі выступіць тэатр «Этюд» Віцебскага гарадскога цэнтра дадатковай адукацыі дзяцей і моладзі. Кіраўнік Наталля Ганчарова. Вы пабачыце спектакль паводле драматычнай паэмы «Сон на кургане» яшчэ аднаго знакавага пісьменніка Беларусі, якога заслужана называюць песняром айчыннай культуры. Гэта Янка Купала. Сустракайце спектакль «Русальны спеў». Гу-ла-ла! Гу-ля-ля! Гу-та-та! Гу-ля-ля! Гу-та-та! Гу-ля-ля! Гу-та-та! Гу-ля-ля! Гу-та-та! Гу-ля-ля! Гу-та-та! Гу-ля-ля! Гу-та-та! От сушка до сушка! От куста до куста! Вось яно, вось русалак жыццё. Пушча, сосны, дубы. Вось і царства. Усё. Живем сами собой. Сами умеем мы жить. Ніхто есть не дае, не дае ніхто пить. Днем ляжем, днем молчим. Як не живы мы днем. А як ночка пришла, Мы живем! Мы поем. Так колышемся мы от куста до куста. Гудата, гуляля. гу-та-та, гу-ля-ля. Ці вы чулі ці не? Што страшыць каля нас? Чула таксама я. Вось, напроці якраз. Пэўна, воўк ці мядзведзь. Бо хто ж гэтай парой? Як вядома, хадзіць яны любяць сюдой. Стукаць толькі дзвюх ног. Так і што ж там за дзіў? У госці к нам чалавек. Не інакш заблудзілі. Чалавек, чалавек, чалавек. Не здарма пелі мы! А цяпер хто куды? Як начніцы. Як сны. Хаджу і блуджу я ўжо колькі гадзін. І дзе не ступлю, і не бачу пуцін. Дубы, ды хваіны, бярозы, вязы. Скрыгочуць асіны, не, шыпяць верасы. Кругом нейкі шорах. Жудая пустата. Па долах, па ўзгорах лягла цемната. То нешта смяецца, то нешта пяе, то кліча, здаецца. То тут жа снуе. Го! Го! Не чуваць. Адказу няма. Ой, пушча! Ой, маці, ты зводзіш здарма! Ох, зводзіш здарма ты наслаў шаламоў. Я траплю да хаты, я траплю дамоў. Вось дык госць, як з зямлі, як з травы. Чалавек, як і ёсць. З галавой і шипы. Ці туды, ці сюды. Ад калоды. Ад пня. Ужо не выйдзе ад нас аж да белага дня. Гудата, гуляля, гуляля, гудата. Ужо не выйдзе ад нас аж да белага дня. Як люблю я, люблю гудатацца вось так, як бы дзе на градзе зацвітаючы мак. Помню, гэта было гэта між людзьмі. Як любіла ж яго сэрцам, думкай сваёй. Як бажыўся ён мне, што так любіць і ён. Колькі ночак звялі. Сон ішоў нам не ў сон. Сон быў гэта. Ах, сон. Зноў зіма па вясне. Ён пайшоў за другой. Ён пакінуў мяне. І тады, ах, тады адна сцежка была. Ці ў раку, ці ў пятлю. Ну, ў пятлю я пайшла. І затое люблю гутатацца вось так, як бы дзе на градзе зацвітаючы мак. Гудата, гуляля, гуляля, гудата. Як бы дзе на градзе зацвітаючы мак. Гудата, гуляля, гуляля, гудата. Я сядзець так люблю. Гэта мой трон пасад. Бо ж я княжней была. Лет таму 100 назад. Прыгажэй за мяне не было навакруг. Шмат пакорных тады пры сябе мела я слуг. Найвярнейшы адзін з іх мяне спадабаў. Як шалёны хадзіў, у мой бок паглядаў. Знала мукі яго я ўсе на вылёт. Як смяшыў. Смяшыў яго сумны пагляд. Тады сэрца ў мяне не было. Ці было? Княжне мець яго не да твару ішло. Князь багат, стары, жаніўся са мной. А мой верны слуга заручыўся з ракой. Вось за то я і сяджу. Гэта мой трон, пасад. Бо ж я княжней была. Лет тому 100 назад. Гу-та-та, гу-ля-ля. Бо ж я княжней была лет тому 100 назад. Я сновать люблю. То туды, то сюды, успоминаючи свой век з людзьмі малады. Мы жылі ўдваіх, як дзве рыбкі ў вадзе. Ён нідзе без мяне. Без яго я нідзе. Як любіліся мы, як быў ясен прастор, плялі думкі свае, сонца, месяца, зор! А пасля ад мяне адарвалі яго. У дальнюю даль павялі. А за што? І чаго? У мяне ж прыйшло дзіцянятка на свет. Хлопчык мілы такі, як бы з кветак букет. Стыдна стало ўжо тут мне за долю сваю. Я ў пялёнках яго закапала ў зямлю. Як нябожчык, жуда мяне ўсю абняла. Я ў горад адтуль абрыла, уцякла. Ну, пасля гарадскі брук мяне адалеў. Хто мне лепей плаціў? Ласки лепшие меў. З віном слёзы піла. Час маланка ішоў. Не стрывала і там, уцякла ўжо дамоў. Сцюжай была зіма. Сцежку снег засыпаў. Даплялася сяк так. Дзе маленькі мой? Спаў. Абняла курганок, слёзы беглі з павек. І заснула я там. Ах, заснула. Навек. І зато я сную, як сюди і туди. Успоминаючи свой, як з людьми молодий. Та-да, гуля-ля, та туди і сюди. Вспоминаем мы свой век с людьми молоды. Ну, трашчыць у кустах. Гэта знать Люба мой! Уже вярнуўся домой са старонкі чужой! Не, не твой. Але мой зменнік той ходзе знаць. Зноў мяне полюбіў, будзе зноў цалаваць. Не твой? Не яе. А мой верны слуга вспомніў княжну сваю. І ідзе, як мага. Мо, нябожчык сынок? Мо, татуля сівы. Мо, стары князь, мой муж. Сюды ідзе, як жывы. Ну, у кусты. Хто куды? Хай жа ідзе, маладзец. Пакуль блуда яго не надыдзе канец. Не слеп я ж, здаецца. Здаецца ж, не п'ян. Зноў гэта месца. Той самы курган. І ногі прысталі. І хочацца спаць. А сцежкі пуцінкі не знаць і не знаць. Ці кінуў хто урокі ў кожны тут кут. Ці ведзьму нарокі мяне водзяць тут. Так шумы пужаюць. Чуць, што дзе дрыгне. А дома чакаюць даўно ж мяне. Гоп! Гоп! Не чуваць. Адказу няма. Ой, пушча! Ой, маці! Ты зводзіш здарма! Жартуеш здарма ты, наслаўшы ламоў. Я траплю да хаты. Я траплю дамоў. І не наш, і нічый. Так сабе чалавек. Для спачынку яму ўжо прыдумала лек. І мне ведама ўжо. Знаю я, як не знаць. Вось тут, на кургане, яго уложым мы спаць. Сёння ўжо ён не выйдзе адсюль. Гутата, Гуляля. Гутата, гутатуль. Але дзе ж? Дзе ж гэты наш маладзён? Мы тут пелі сабе, а на сцежку ўзбрыў ён. Не яму пуціну ў гэтай пушчы знайсці. Пушча наша, для нас, яе нашы пуці. А каб пэўна было, пашукаць трэба нам. Пашукаць, паглядзець, там і тут. Тут і там. Блудзе ўсё. Разглядае кусткі. З рук і ног кроў цячэ. Сумны, бледны такі. Блудзе ўсё. То пень, то облом. І на неба глядзіць, як бы там яго дом. Блудзе ўсё. Сучкоў знакі кладзе. Каб другі раз не ісці, Перайшоў ужо дзе. Прыйдзе, прыйдзе сюды, хоць бы млеў, хоць бы чэс, і засне, а засне, як бы ноч, як бы лес. Стойце! Чую трэск я. Ужо ідзе. Як кот. Цяпер хто куды? Песні ў ход, чары ў ход! Ах, болей хадзіць так, блудзіць не магу. І сон не остался с собой у долгу. Пора адпачыць. Дыхнуць і пора. Але скора на небе ўзойдзе зара. Ах, як жа тут можна уснуць? Але ўсё нейкі шорах. Як чуць, так і чуць. Ох, муцяцца думкі, павекі, як звон. Хацінка, сямейка. Ах, сон ты мой, сон. Ах, прыгожы які. І які малады. І чаго? І на што заблудзіў аж сюды? Як ён люба злажыў ручкі пад галаву. Як снапок, гэтак лёг тут на мох, на траву. Сам сябе ўсяго ў клубочак сагнуў, як адпаўшы лісток, як нябожчык заснуў. Як лісток, як нябожчык заснуў. Цяпер сядзем пры ім, як тры кветкі ў акне. Ціха так, каб не знаў, ні наяве, ні ў сне. І напеем яму, пакуль сонца зірне. Казку долі яго. Што? Сон на кургане. Пакуль сонца зірне, загадаем яму: сніце на кургане.